Добрый дзень, вітаю зноў у нашым падкасце пра грамадзянскую навуку. І сёння, спадзяюся, што гэта будзе цікавая для вас тэма. Мы хочам пагаварыць пра гарадскія альбо грамадскія агароды. Што гэта ўвогуле такое, навошта людзі іх ствараюць, як яны могуць змяніць горад і што можна зрабіць, каб у гэтым паўдзельнічаць. Сёння з намі зноў жа наш эксперт, старшыня фонду «Неруш Натура» Владимир Зуев. Добрый дзень. Гатовы дзяліцца ўсім, што ведаю. Без грабель сёння, але з фактамі. Владимир, ну тады давайте пачнем з простага. Што ж гэта такое грамадскі ці гарадскі агарод? Ці гэта некая стихійная такая з'ява ці упарадкаваная? То бок, ці гэта людзі самі нешта там робяць, некія невыкарыстаныя кавалкі зямлі падпасоўваюць пад агароды, ці гэта арганізаваная ініцыятыва? Для некаторых граждан, якія не сутыкаюцца з гэтай тэмай, мабыць, гарадскі грамадскі агарод уяўляе сабой нейкія соткі зямлі паміж хатамі, дзе расце бульбачка, бурак, цыбуля, можа нейкія парнікі, і там бабулі ў панамках нешта паліваюць або грабелькамі нешта там грабуць. Гэта на самой справе, калі мы гаворым пра гарадскія грамадскія агароды, то карціна можа быць яшчэ ярчэйшая. Па сутнасці, гэта выкарыстаная для жывой прасторы, зялёнай прасторы, пусты участак у горадзе, дзе сапраўды ёсць градкі з памідорамі, ёсць квітнеючыя клумбы, у якіх гудуць пчолы. Ну і, канешне, і суседзі, якія дзеляцца праз плод сваёй морквай або зелянінай. Вось гэта і ёсць гарадскі агарод. І зараз такія праекты становяцца ўсё болей папулярнымі па ўсёй Еўропе. Вельмі цікава. Думаю, што можа спадабацца не толькі мне, але шмат каму іншаму. Але, Владимир, давайте паспрабуем крыху глыбей капнуць. Ці вы можете патлумачыць, што у жыцці людзей альбо у дзейнасці горада змяняюць такія агароды? Як я ўжо казаў, гарадскі агарод – гэта па сутнасці кавалачак зямлі ў горадзе, дзе людзі сумесна вырошчваюць гародніну, садавіну, некія кветкі або травы. Прычым гэта можа быць што заўгодна. Это можа быць грамадскі сад з дрэвамі, гэта звычайны агарод з памідорамі, бурачкамі, цыбулькай. Гэта можа быць зялёны сад на даху, або нават вертыкальная зялёная стенка на будынку. Вы можете спытаць, а навошта? Все-таки можа прасцей пайсці купіць все на рынку ці ў бліжэйшай краме. І вы маеце рацыю. У нас у краіне ў многіх яшчэ жывыя ўспаміны аб бабуліных градках, дачах, хатніх нарыхтоўках, вельмі смачных. У кагосьці лецішча і зараз застаецца. Нават у жыхароў Варшавы гэтыя лецішчы гарадскія роды вельмі папулярныя. А вось у жыхароў вялікіх еўрапейскіх гарадоў сувязь з зямлёй даўно страчана. Для іх выгадаваць сваімі рукамі памідор – гэта амаль што прыгода і сапраўднае задавальненне. Ежа свая, свежая, правераная. Акрамя таго, гэта ежа, якая расце ў нашым рэгіёне, на прывязенне якой не патрачаны вялікія кошты. Але важна памятаць, што ў некаторых раёнах гарадоў доступ да недарагой здаровай ежы – гэта, на жаль, не заўсёды рэальнасць. А тут свая гародніна прямо пад бокам. Вялікая падтрымка для сям'і. Але гарадскі агарод – гэта не толькі пра ежу. Гэта яшчэ і спосаб збегчы ад бетонных сцен, адчуць жывую прыроду, адцягнуцца ад мітусні. Праца з зямлёй, хай нават гэта невялікі кавалак, гэта свайго роду тэрапія. Яна дапамагае расслабіцца і зняць стрэс. І вядома, гэта яшчэ круты спосаб мець зносіны з іншымі людзьмі. Гарадскія грамадскія агароды аб'ядноўваюць людзей, самых розных, па ўзросце, прафесіі, поглядах, і ўсё разам стварае магчымасць даглядаць расліны, дзяліцца парадамі, вучыцца адзін у аднаго, працаваць дзеля агульнай мэты. Дарэчы, такія гарадскія агароды – гэта выдатнае месца для правядзення урокаў экалогіі і для дзяцей, і для дарослых. Але гэта толькі для людзей, ці прырода таксама неяк ад гэтага карыстаецца? Гарадскія грамадскія агароды маюць вельмі шмат карысці для самой прыроды. Па-першае, яны падтрымліваюць біёразнастайнасць. Розныя кветкі прыцягваюць пчол, птушак і іншых карысных жывёл. Гарадскія грамадскія агароды дапамагаюць змагацца з гарадской спёкай і кіраваць дажджавой вадой. А яшчэ яны звязваюць вуглекіслы газ, што важна ў барацьбе са змяненнем клімату. І нарэшце гэтыя зялёныя тэрыторыі чысцяць паветра і паляпшаюць якасць глебы. Расліны паглынаюць забруджванне, вылучаюць кісларод, а ў зямлі ажываюць карысныя мікраарганізмы. Ці вы самі бачылі такія агароды і ўвогуле ці можаце прывесці прыклады з Польшчы, не ведаю, з Беларусі альбо з іншых еўрапейскіх краін, дзе ёсць такія гарадскія грамадскія агароды? Прыкладаў маса. Насамрэч відаў грамадскіх садоў і гарадскіх ферм амаль 100.
столькі ж, колькі супольнасцяў, якія хочуць іх стварыць. У Варшаве гэта ферма кааператыва «Мост», якую адкрылі ў 23-м годзе ў Сякерках, якая займае амаль што 4 гектары. Або ў самым старажытным цэнтры Варшаве. Гэта аседле Уязду, якое уяўляе сабой былыя так званыя фінскія домікі і тэрыторыі вакол іх, якія даўно ўжо выкарыстоўваюцца ў грамадскіх мэтах менавіта як агарод. А ў маштабах усёй Еўропы такіх гарадскіх агародаў ужо тысячы. Як у Беларусі, як там сітуацыя? У Беларусі таксама ёсць яскравыя прыклады. Вядома, што ў Мінску першы гарадскі агарод з'явіўся ў 2015 годзе. Яго зрабілі выпускнікі школы экалагічнага актывізму каля галерэі у самым цэнтру Мінску. Быў яшчэ б такі праект плантацыі ў крэатыўнай прасторы Пясочніца, дзе таксама гадавалі зеляніну. Ну і навогуле многія ствараюць міні-агароды проста ў сябе ў кватэры. Напрыклад, амбасада Швецыі практыкавала міні-агарод прямо на сваім падаконніку і, дарэчы, дзялілася сваім вопытам праз грамадскую інфармацыйную кампанію. І мы нават праводзілі спецыяльны чэлендж «Арганізуй свой гарадскі агарод дома», і да яго далучылася некалькі сотняў людзей. Ну а ў Магілёве у межах праекта «Камгор» разам з універсітэтам імя Куляшова быў закладзены аптэкарскі сад, такі спецыяльны грамадскі агарод з лекавымі раслінамі. Але трэба сапраўды сказаць, у Беларусі гэтая практыка пакуль не так шырока прынята, як і ў Еўрапейскім Саюзе. У нас яшчэ застаецца шмат прыватных дамоў, дач у прыгарадах са сваёй тэрыторыі, і па традыцыі кожнай восенню ёсць пара сяброў, якія шчодра прапануюць табе вядро агуркоў, дзясятак кабачкоў або нават мехаў яблыкаў са свайго участка. Так што прыватныя агароды пакуль што перамагаюць. А тады раскажыце, як працуюць вось гэтыя еўрапейскія грамадскія агароды, як гэтыя ініцыятывы дзейнічаюць? Ну, усё даволі проста. Звычайна такія агароды з'яўляюцца пры падтрымцы гарадскіх улад. Напрыклад, у Любліне, Вроцлаве і Кракаве у мэрыях нават стварылі спецыяльныя аддзелы, якія дапамагаюць жыхарам увасабляць у жыццё ідэю гарадскога саду, дапамагаць знайсці вось гэтыя тэрыторыі, якія вольныя ад выкарыстання. Але самае галоўнае, самі людзі падтрымліваюць жыццё агарода. Добраахвотнікі дамаўляюцца аб правілах, дзеляцца інструментамі, размяркоўваюць градкі, увогуле самі ствараюць маленькую жывую супольнасць. Дарэчы, калі хтосьці з нашых слухачоў хацеў бы далучыцца, як яны маглі паўдзельнічаць у стварэнні альбо далучэнні да такой ініцыятывы? Выдатнае пытанне. Калі з'явілася жаданне, у першую чаргу, раю пачытаць рэкамендацыі па стварэнню гарадскіх агародаў і садоў, і іх цяпер вельмі шмат у адкрытым доступе. І, напрыклад, у Гдыні гарадская лабараторыя выпусціла выдатны даведнік для пачаткоўцаў-садаводаў з простымі парадамі і пакрокавымі інструкцыямі. Шукайце бліжэйшы гарадскі агарод. То есть інфармацыю можна знайсці на сайце мэрыі або ў сацыяльных сетках. Многія гарадскія сады і агароды вядуць свае інстаграм-старонкі або ў фейсбуку, расказваюць пра падзеі, майстар-класы, запрашаюць валанцёраў. Так што як толькі знойдзеце прыдатнае месца, пішыце каардынатарам, тэлефануйце ці проста прыходзьце на дзень адчыненых дзвярэй. Гэта выдатны спосаб пазнаёміцца з самім агародам, яго атмасферай і людзьмі. А калі ёсць жаданне не проста далучыцца, а самому стварыць такі агарод гарадскі? Ну, гэта цалкам рэальна. Для пачатку трэба знайсці прыдатны ўчастак, то есть некую пустку, дах дома, двор школы, напрыклад, або каля дома культуры, усё, што даступна. А далей звярнуцца ў гарадскую адміністрацыю з прапановай узяць гэтую зямлю ў выкарыстанне. Гэта ў шмат якіх гарадах робіцца, напрыклад, нават праз петыцыі ў гарадскую раду або мясцовае самакіраванне. Ну і, конечно, трэба сабраць каманду аднадумцаў, каб кожны ўзяў на сябе сваю ролю. Ну і трэба стратэгічна падумаць аб базавых рэчах, то есть глеба, насенне, вада. Часта можна атрымаць падтрымку праз лакальныя гранты або сабраць грошы праз краўдфандынг. Ну а далей праектуйце ваш агарод, размяркоўвайце абавязкі і пачынайце працаваць. Вельмі важна падтрымліваць парадак. Для гэтага звычайна ствараецца сістэма кіравання. Хто за што адказвае, хто калі палівае, хто арганізуе мерапрыемствы. У Любліне, напрыклад, усё уладкавана вельмі проста. Каб запусціць грамадскі агарод, дастаткова знайсці месца, сабраць хаця б 3 жадаючых, ну і звярнуцца ў мэрыю. Ну а мэрыя ўжо дапамагае з рэалізацыяй, часам нават фінансава. Ці вось гэта чалавечы фактар не самы складаны. Тут трэба, па-першае, мець веды, што садзіць, як даглядаць, а па-другое, не пасварыцца паміж сабой. Канешне, самае цяжка не пачынаць, а вось менавіта падтрымліваць такі грамадскі агарод у добрым стане, таму што гэта гісторыя не на адзін дзень і нават не на адзін сезон. Тут важна захаваць матывацыю і жаданне даглядаць расліны з года ў год. На жаль, сапраўды не ўсе праекты выжываюць.
перажываюць. Бывае, што агароды церпяць ад вандалізму або нейкіх прыродных неспрыяльных з'яў. А бывае, што суполка, якая іх стварыла, распадаецца, бо людзі губляюць некую цікавасць, бо іх змяняюцца жыццёвыя прыярытэты. Але ведаеце, што самае цудоўнае? Нават калі агарод і перастае актыўна жыць, сляды яго ўсё роўна застаюцца. Зеляніна, кветкі, жыццё на градках, пчолы, матылькі. І нават невялікая спроба зрабіць горад крыху зелянейшым ужо вялікі ўклад у паляпшэнне стану навакольнага асяроддзя. Ну а яшчэ часта бывае так, што менавіта ў гэтых агародах завязваюцца новыя знаёмствы, нараджаюцца новыя ініцыятывы, праекты. Увогуле, нават калі шлях будзе нялёгкім, вынік таго варты. Ну што ж, вельмі добрае, цудоўнае, выдатныя словы нашага эксперта. А калі падводзіць вынік, то сёння мы даведаліся, што такое гарадскія грамадскія агароды, што яны становяцца ўсё больш папулярнымі і маюць вялікае значэнне для развіцця гарадской арганізаванасці, супольнасці і ўвогуле клопату аб навакольным асяроддзі. Таксама мы крыху распавялі пра тое, што любы жадаючы можа спрабаваць далучыцца да такой ініцыятывы альбо нават стварыць сваю уласную, і такім чынам гарадскія агароды становяцца не проста месцам, дзе расце агародніна, а сапраўдным астраўком жыцця, зносін і клопату аб прыродзе. Спадзяемся, што наша размова натхніла вас на перамены, няхай нават самыя маленькія. Калі ў вас засталіся пытанні, ці вы хочаце падзяліцца сваім вопытам, пішыце нам у соцсетках або на пошту. Нам будзе вельмі цікава. Да сустрэчы.